Здаўна важнейшым атрыбутам гульняў і народных абрадаў была лялька. Менавіта яна з'яўляецца тым культурным феноменам, які забяспечвае сувязь пакаленняў. Ідэя экспазіцыі – паказаць непарыўнасць традыцый па стварэнні лялек. Гэта выстава з нашага праекту «Традыцыі і сучаснасць», які распачаўся яшчэ ў мінулым 2024 годзе. І галоўная ідэя з гэтага цыклу – гэта паказаць пэўную з'яву народнай культуры, народнага мастацтва і як яна развіваецца ў часе. Таму і на гэтай выставе мы можам бачыць лялькі ад пачатку 20-го стагоддзя да самых сучасных тэндэнцый. Удзельнікамі выставы сталі майстры з Мінскай вобласці. Самым старым з'яўляецца музейны экспанат 1920-х гадоў. Гэта самаробная дзіцячая тэкстыльная цацка з сялянскай сям'і. Гэта лялька з самаробнага ільнянога тэкстылю. Сшыта мы бачым таксама самаробнай ільняной ніткай. У гэтай лялькі няма твару, няма вачэй, як гэта было і прынята ў народнай традыцыі, і яна бытавала ў сялянскай сям'і. А іншая кропка вось у гэтым вектары – гэта супер сучасны пупс такога тыпу, як рэборн, які зроблены з вельмі сучасных матэрыялаў, з вініл-сілікона, распісаны адмысловымі фарбамі і імітуе сапраўднага немаўляці. Гэта такая гіперрэалістычная, нават калекцыйная, можна так сказаць, цацка. Цікава, што падчас працы выставы адкрыты сталы, за якімі бацькі могуць разам з дзецьмі стварыць уласную ляльку. Для гэтага на стале пакінуты нарыхтоўкі з лёну і розныя элементы дэкору.